Сезон 2025 маладзежна правяла ў вышцы, куды ўпершыню за 21 год выйшла пры Александры Храбкоўскім. Праўда, трэнера звольнілі ўжо пасля 7 тураў. Пад канец чэмпіянату гульцы сталі абвінавачваць дырэктара клуба Віталя Пачкоўскага ў махінацыях з кантрактамі. Маўляў, той не аплачваў харчаванне, траўмаваным даваў палову заробку, а за вынікі штрафаваў. У міжсезонне амаль увесь склад разышоўся, але на замену сталі прыходзіць статусныя для Д2 гульцы. Таксама кантракт працягнуў апошні трэнер каманды Павел Бацюта. Але не паспела скончыцца міжсезонне, звольнілі і яго. Вось што пра гэта думае Храбкоўскі. Чаму ты не прыбраў яго адразу пасля сканчэння сезона, калі не хацеў пакідаць? У мінулым сезоне мы гулялі за 25 рублёў прэміяльных. Уся краіна над пацанамі смяялася. Існуе такая папулярная фраза: «Ёсць толькі маё меркаванне і няслушнае». Мне здаецца, яна акурат пра дырэктара маладзечна.